Уся гэта наша праца показала, што жанчыны, зняволеныя жанчыны, яны асабліва ўразлівыя таксама з пункту гледжання права на здароўе. Жаночае здароўе не толькі маецца на ўвазе жаночае здароўе. Гэта відавочна, калі так вось паразважаць. Як кажуць, турмы яны створаны мужчынамі для мужчын. І увогуле жанчына ў турме гэта такі, я б сказаў, нонсенс. Недарэмна мы адну з нашых ініцыятыў мы назвалі у турмы не жаночае аблічча. І, канешне, у ідэале жанчына ўвогуле не павінна быць у зняволенні ў турме. Калі вяртацца казаць пра тэму здароўя жанчын, то тут такі цэлы клубок праблемаў. Гэта і тыя хваробы, напрыклад, якія ёсць і ў мужчын, і ў жанчын. А гэта таксама і спецыфічнае тое, што толькі для жанчын адносіцца, тэмы жаночае здароўя, гэта тэмы дзіцячых хвароб, дзяцей у зняволенні патрапляюць, цяжарныя жанчыны, здараюцца выпадкі, калі жанчыны нараджаюць, знаходзячыся ў зняволенні. Вельмі шмат такіх пытанняў, якія патрабуюць свайго вырашэння, але таксама і асвятлення. Пра гэта трэба казаць. Асабліва апошні час дае нам, на жаль, шмат падставаў яшчэ больш уважліва ставіцца да гэтай праблемы, да гэтай тэмы. Усім вядомыя выпадкі, калі жанчыны, зняволеныя жанчыны патрабуюць экстрэннай медыцынскай дапамогі. Калі жанчыны не маюць магчымасці кантакту са знешнім светам, не могуць распавесці пра свае праблемы сваякам, блізкім і такім чынам пазбаўляюцца магчымасці атрымаць дапамогу ад іх. Дапамогу, якую, кансультатыўную, лекамі. Зразумела, што немагчыма ў пенітэнцыярнай сістэме ў турме атрымаць увесь асартымент лекаў. Немагчыма атрымаць у зняволенні ў турме ў штатах лекараў усіх спецыяльнасцей. Канешне, медыцынская сістэма, медыцынская служба пенітэнцыярнай сістэмы павінна цесна ўзаемадзейнічаць з грамадзянскай сістэмай аховы здароўя. На жаль, мы гэтага апошні час часта не назіраем, з-за гэта з'яўляецца шмат праблемаў. Вось гэты рэжым інкамунікада, які зараз вельмі, на жаль, распаўсюджаны ў тым ліку і ў жаночых турмах беларускіх, ён прыводзіць яшчэ да адной праблемы, што я заўважаю, што мае калегі лекары пенітэнцыярнай сістэмы, яны за гэта таксама абмежаваныя ў сваіх магчымасцях вызваць кансультанта ці вывесці жанчыну на кансультацыю. Таму што, як я разумею, гэта для прадстаўнікоў адміністрацыі ёсць у такіх выпадках апасенні, што інфармацыя выйдзе нейкім чынам на волю. А ўсё паказвае на тое, што ў іх ёсць каманда не тое, што максімальна абмежаваць, увогуле перакрыць магчымасці для абмену такой інфармацыі. Гэта толькі некалькі такіх пытанняў. Пра гэта можна і трэба гаварыць шмат, і мы будзем пра гэта гаварыць. Але зараз мы распачынаем такую больш настойлівую працу якраз у гэтым накірунку. Больш мэтанакіравана мы будзем збіраць інфармацыю пра сённяшні стан захавання права на здароўе жанчын. Па-першае, пра тое, як гэта сітуацыя, гэтыя пытанні вырашаюцца ў іншых краінах. Будзем таксама спрабаваць дапамагаць нейкім чынам змяняць сітуацыю, што ў нашых сілах. І, канешне, в гэтым сэнсе вельмі істотна для нас кантакты з тымі людзьмі, якія самі прайшлі, жанчынамі, дзяўчатамі, якія самі паспыталі на сабе усе праблемы, усе гэтыя выклікі, звязаныя са знаходжаннем у зняволенні ў беларускіх турмах.